Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 28 лютага у Брусэлі у межах 7-го сусветнага кангрэсу супраць смяротнага пакарання прайшла панельная дыскусія, чаму у Беларусі працягваюць ужываць смяротнае пакаранне. Удзел у гэтай дыскусіі бралі беларускія праваабаронцы, а таксама прадстаўнікі беларускіх уладаў. На жаль, прадстаўнікоў беларускіх уладаў, якія ездзілі ў Брусэль для ўдзелу ў гэтай дыскусіі, запрасіць на наш эфір не атрымалася, але прысутнічае таксама адзін з такіх дыскусіянтаў Валентин Стефанович, юрыст праваабарончай арганізацыі «Весна». Сёння з ім і поговорим, что ж там отбывалось. Добрый день, Валентин. Добрый день. Валентин, давайте вот с самого початку, что это за конгресс, наколькі гэта сур'ёзнае мерапрыемства? Конгресс супрацьсмяротнага пакарання, ён ладзіцца кожныя 3 гады коалиции супрацьсмяротнага пакарання сусветнай і таксама разам з адменай смяротнага пакарання. Такія две асноўныя хіба арганізацыі, якія вялікія сусветныя, якія займаюцца гэтай тэматыкай, но акрамя яшчэ і шэрагу іншых таксама, як Амністыя, Міжнародная федэрацыя за правы чалавека. І ён збірае там усіх, так скажем, абаліцыяністаў з усяго свету, але не толькі прадстаўнікоў праваабарончых арганізацый, але туды запрашаюцца і ўрады тых краінаў, якія, так скажем, альбо ввялі мараторый на смяротнае пакаранне, альбо цалкам яго адмянілі, і якія дзеляцца сваім досведам, як яны это рабілі, якія на падаходы ўжывалі. Ну, мэта такого конгресса еще раз падкрэсліць, так сказать, сутнасць гэтага смяротнага пакарання, яго бесчалавечны характар, бо туды запрашаюць і людзей, якія знаходзіліся ў камерах смяротнікаў, але былі потом прызнаны невінаватымі і вызваленыя, сваякі тых, хто там знаходзіўся і альбо ўжо былі казнены. Ну, карацей, там цэлы шэраг розных імпрэзаў адбываецца падчас такого конгрэсу. Калі вось казаць пра краіны з вопытам увядзення мараторыя ці адмены смяротнага пакарання, мне просто цікава, я чуў такую інфармацыю, што нібыта ніводная з краін, ну, еўрапейскіх, да прыкладу, не ўвяла мараторый на смяротнае пакаранне праз рэферэндум, што гэта ўсё рабілася, ну, такім палітычнай воляй. Вот прынялі ўлады рашэнне і увялі. Ці ўсё ж таки я памыляюся? Ну, гэта так, прычым не толькі еўрапейская. Я, в прынцыпе, такога сусветнага досведу, ну, не ведаю, прынамсі, не чуў ніколі, каб рэферэндум дзесьці адмяняе смяротнае пакаранне. Вярталі праз рэферэндум смяротнае пакаранне, такія выпадкі былі. Вось, сапраўды, гэта было палітычнай воляй кіраўніцтва краіны, а ўжо якія падыходы не выкарыстоўвалі, яны могуць быць розныя. Там спачатку абвяшчалі мараторый, напрыклад, і нейкі пэўны час яго не выкарыстоўвалі, глядзелі, што адбываецца ў краіне, а потым адмянялі цалкам. Некаторыя цалкам і не адмянялі, а просто ввели мараторый на все віды злачынстваў, некаторыя за выключэннем злачынстваў вайсковы час толькі. А некаторыя краіны просто не выкарыстоўваюць на практыцы, так званы рэферэндум мараторый дэ-факта. То есть яны і не абвяшчалі яго, але просто не выкарыстоўваюць. Вот за апошні там, напрыклад, 10 гадоў не выкарыстоўваюць. То есть падыходы самыя розныя. Гэта панельная дыскусія. Хто там быў? І, ну, вот, асноўная тэма, я так разумею, была ў назве самой панельнай дыскусіі. У назве, и, конечно, мы хотели еще раз подкрэсліць праблему смяротнага пакарання ў Беларусі, бо Беларусь апошняя краіна ў Еўропе, і это некалькі разоў, дарэчы, казалася падчас адкрыцця кангрэса, і прыватнасці намеснік міністра замежных спраў Бельгіі пра это казаў, што вось, маўляў, за Беларусь Еўропа не можа быць цалкам такой тэрыторыяй вольнай смяротнага пакарання. Дарэчы, я пераб'ю, скажем, гэтая панельная дыскусія, яна па чыёй ініцыятывы была арганізаваная. Вот, скажем, там Валентин Стефанович кажа, ну вот раз я еду на конгресс, то давайте там вот, может быть, у межах проведем. Ці это организаторы конгрессу? Не организаторы конгрессу, это можно так бы там замовлять, такие сайд-ивенты, их там целый шерах был, самых розных, на самые розные тематики. Вось. Ну, а мы суместно с нашими международными коллегами, найпершей Международной федерации за правы человека, FIDH, сябрам якой «Весна» з'является, мы зорганізавали такой сайд-ивент, але пазней до яго уже долучилася и Рада Европы. Таму ён атрымаўся, што мы яго сумесна праводзілі фактычна з Радай
Европы, и плюс там и присутнічала новая спецдокладчик ААН по ситуации с правами человека, так само она брала удел в нашей панели. Спіс удзельнікаў панельнай дыскусіі, вот канкрэтна гэтай, калі мы пра яе гаворым, ён кім складаўся? Ну, першапачаткова ён складаўся на федэрацыі і намі, і потым, калі ўжо далучылася Рада Еўропы, мы пачулі інфармацыю пра тое, што будзе дэлегацыя беларуская ў гэты раз браць удзел у кангрэсе, прычым на досыць высокім узроўні. Намеснік міністра замежных спраў Краўченка прыязджаў на кангрэс, і ён прысутнічаў, так скажем, не выступаў, але прысутнічаў на нашай панелі. Ну і спадар Навумовіч ад палаты прадстаўнікоў, які ўзначальвае, нагадаю, камісію па правах чалавека і СМІ, а таксама ён узначальвае камісію па, там доўгая назва, ну, назовем так, па вывучэнню магчымасцяў адмены смяротнага пакарання. Вось, і ну, яго уставілі в эту праграму, і вот такая яна атрымалася. Пазіцыя, давайте вот по чарзе просто, пазіцыя праваабаронцаў, што агучана было падчас этой панельнай дыскусіі? Ну, асноўны даклад, які я рабіў, ён, так скажем, з двух частак, можна так сказаць, складаўся. Першае, это я просто даў інфармацыю пра тое, што такое смяротнае пакаранне ў Беларусі, то есть это асноўныя нейкія вытрымкі з закона, статыстыка, тэндэнцыі, то есть там адзначыў тое, што пасля таго, як змянілі крымінальны кодекс і ввялі альтэрнатыўную меру пакарання пажыццёвае зняволення, тэндэнцыя пайшла на зніжэнне колькасці смяротных прысудаў, але тым не менш яны ўсё адно прымяняюцца і кожны год людзей казняць. Ну, а другі мой пасыл быў такі, што мы катэгарычна супраць правядзення нейкіх рэферэндумаў на гэтую тэму, таму што мы ведаем, власна кажучы, так скажем, грамадскую думку па гэтым пытанні, і потым мы кіруемся рашэннем Конституцыйнага суда Рэспублікі Беларусь 2004 года, які вельмі дакладна выклаў усе прававыя механізмы, магчымыя пры адмене смяротнага пакарання ці мараторыі. То есть ніякай рэферэндуму тут не патрэбна, бо не гаворыцца, не стаіць пытанне аб змене Конституцыі. Конституцыя прадугледжвае адмену смяротнага пакарання беларускае. Таму наша пазіцыя заключаецца ў тым, што гэта павінна быць палітычнай воляй кіраўніцтва краіны. Альбо это указ прэзідэнта аб введзенні мараторыя, калі смяротнае пакаранне застаецца ў заканадаўстве, але просто не прымяняецца у звязку з мараторыем, альбо ягоная поўная адмена, калі парламент можа прыняць адпаведны закон аб внесенні зменаў у заканадаўства Рэспублікі Беларусь, калі з крымінальнага кодекса, крымінальна-працэсуальнага кодекса, крымінальна-выканаўчага просто будзе прыбірацца ўсё, што тычыцца смяротнага пакарання. Вось, то есть як бы такая вот наша пазіцыя. Пазіцыя прадстаўнікоў улады, вот што прагучала? Ад улады выступаў спадар Навумовіч, таму што прадстаўнікі МЗС, яны, як я ўжо сказаў, прысутнічалі на панелі, але яны слова не бралі, а спадар Навумовіч якраз выступаў, ён сказаў пра тое, што робіць ягоная камісія, як яны ездзяць па рэгіёнах, сустракаюцца з прадстаўнікамі мясцовых органаў улады, мясцовымі ўрадавымі арганізацыямі, разам з экспертамі міжнароднымі, тым ліку з Великабрытаніі, пры падтрымке брытанскай амбасады. Вось. Ну, але асноўны пасыл быў, калі так рэзюміраваць, такі, што паколькі беларускае грамадства не гатовае да ўвядзення мараторыя, большасць грамадзянаў падтрымлівае наяўнасць смяротнага пакарання, то, адпаведна, беларускія ўлады на дадзеным этапе не могуць весці мараторый ці адмяніць смяротнае пакаранне. Вось калі колькасць прыхільнікаў смяротнага пакарання ў Беларусі будзе меней за 50%, ну, тады будзе нагода для прыняцця адпаведных рашэнняў. Ну, вот это калі рэзюме падводзіць. Я просто нагадаю лічбы з апошніх апытанняў, якія, ну, вядомыя, яны так афіцыйныя лічбы, таму што недзяржаўныя, скажем, нейкія сацыялагічныя службы не могуць правесці і не праводзілі такія апытанні, але паводле такіх афіцыйных звестак 60% апытаных падтрымліваюць існаванне ў нашай краіне смяротнага пакарання, за адмену выступаюць прыблізна 18% і за ўвядзенне мараторыя выказалася прыблізна 12%. Ну, такім чынам, дзесьці 30% гэта тыя, хто там как бы супраць смяротнага пакарання, скажем так. 60% гэта тыя, хто катэгарычна за тое, каб гэта захоўвалася. Ўсё ж такі, з аднаго боку мы маем вось такія настроі людзей. З другога боку мы маем практыку іншых краін, што, ну, не звяртаюць увагу на меркаванне людзей.
Як нам тут кіравацца? Ўсё ж такі народная ўлада, мы павінны людзей паслухаць. Ну так, людзей, конечно, трэба слухаць, но только пытанне ў тым, што ўлады не кожны раз і не заўсёды нас слухаюць, не па ўсіх пытаннях. То есть так, і некаторыя пытанні яны лічаць, што яны кампетэнтны вырашаць самі без нас. Там, напрыклад, падатак на дармаедаў увесці, да, они ж не спыталі нас, трэба нам это ці не. Там ці пабудаваць АЭС, там ніхто ж не спытаў грамадзянаў, а надо нам, она пасля Чорнобыля нам тут Беларусі, не надо. Хочам мы гэтага, не хочам. Можа і трэба, але ці хочам? Можа трэба, а мы не хочам. Да, может и так быть. То есть, ну, як бы не все пытанні, так скажем, улада з нами вырашае таким прямой дэмакратыяй. Вось, а тэндэнцыі сусветныя, яны як показваюць, што калі краіны адмовіліся смяротнага пакарання ці ввели мараторый, это само по сабе ўплывае на грамадскую думку, і колькасць прыхільнікаў смяротнага пакарання зніжаецца ў такіх краінах, што самае цікавае. Вось, і я перакананы, што это пытанне палітычнай волі і палітычнай, так скажем, адказнасці ўлады, таму што грамадская думка рэч не статычная, яна змяняецца пад уплывам самых розных фактараў. І, допустим, да, можа быць некім явім сітуацыю, калі там сапраўды колькасць прыхільнікаў там смяротнага пакарання менш 50%, як гаворыць гаспадар Навумович. Здзяйсняецца некае жорсткае злачынства, якое атрымлівае такі рэзонанс вельмі моцны грамадскі, а у нас СМІ вельмі часта любяць абсмоктаваць, так сказать, всякія там падрабязнасці страшныя там, да? Журналисты, як заўсёды, ва ўсім вінаватыя. Журналисты ни в чем не виноваты, но это есть специфика, ну, специфика профессии. Натурально люди любят читать такие страшилки. Вось. И громадская думка змяняется. Она змяняется, и колькасць прыхільнікаў узрастае, там, напрыклад. Ну, и это не статычная рэч. Таму як мы будзем там лавіць там 50, а праз там проценту, а праз месяц там іх 80 будзе. Вось, таму я перакананы, што гэта пытанне палітычнай адказнасці яшчэ і таму, што гэта пры тым пры ўсім, што это вельмі эмацыйнае пытанне смяротнае пакаранне. Ёсць такі ўсё ж такі лагічныя, так сказаць, рэчы, якія, можа быць, не ўсе людзі ведаюць. Ну, напрыклад, тое, што смяротнае пакаранне ніякім чынам не ўплывае на ўзровень злачыннасці. Ўсё ж такі не ўплывае. Не пацверджана гэта ніякімі даследаваннямі. Мала таго, ёсць прыклады, калі нават колькасць цяжкіх злачынстваў змяншалася ў краінах пасля ввядзення мараторыя. Вось, па-другое, тое, што смяротнае пакаранне гэта як бы в любым выпадку не страхуе цябе, грамадзяніна, ад магчымых пасягальніцтваў на цябе. Вот добрая праца паліцыі, якасная, там, вялікае раскрываемае злачынству, і яно спрыяе. Там, незалежны справядлівы суд і з усімі, так сказаць, гарантыямі таксама ўплывае. Эканамічная сітуацыя можа ўплываць на ўзровень злачыннасці. Зараз у Беларусі ўзровень злачыннасці непараўнальна меншы, чым 90-е гады, напрыклад. Калі, дарэчы, смяротнае пакаранне актыўна выкарыстоўвалася. І там было па 30, па 47 выпадкаў штогод. А зараз там 4-2 в сярэднім. Вось, так што, вот, в прынцыпе, свет весь ішоў такім шляхам. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што у нас у гасцях юрыст праваабарончай арганізацыі «Вясна» Валентин Стефанович, які 28 лютага браў удзел у Брусэлі у панельнай дыскусіі, чаму ў Беларусі працягваюць ужываць смяротнае пакаранне. Працягнем размову пасля кароткага выпуску навінаў. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Это не я, это кто-то другой бросил во тьмы покой белое тело дня. Это не ты, это сама печаль крошит небес хрусталь под ноги пустоты.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Панельная дыскусія пра смяротнае пакаранне і чаму ў Беларусі яно працягвае ўжывацца прайшла 28 лютага ў Брюсселі у межах сусветнага кангрэса супраць смяротнага пакарання. На пытанні кангрэса і нашых слухачоў у жывым эфіры Еўрарадыё проста цяпер адказвае юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна» Валентин Стефанович. Слухайце размову адразу пасля гэтага выпуску навінаў. Лёд у стасунках з Еўрасаюзам не растаў. Пры гэтым наша краіна паспяхова наладжвае дыялог з Брусселем. Гэта адзначыў Александр Лукашенко ў аўторак на адмысловай нарадзе. Бруссель працягнуў сімвалічныя, але ўсё ж санкцыі, заявіў Лукашенко. А гэта лыжка дзёгцю ў бочцы мёду. Лукашенко, аднак, адзначыў, што інвестыцыі з Еўрасаюзам працягваюць расці. Эканаміст Ярослав Романчук сёння ў жывым эфіры Еўрарадыё распавёў, што ў адміністрацыі прэзідэнта яму прапанавалі такі працу ў 4 стратных калгасах Мінскай вобласці. Нагадаю, такая прапанова прагучала ад Лукашэнкі падчас нядаўняй вялікай размовы і была ўсур'ёз успрынятая ў адміністрацыі прэзідэнта, куды Ярослава Романчука і выклікалі з такой прапановай у панядзелак. Аранжавы ўзровень небяспекі абвешчаны на заўтра 6 сакавіка з-за моцнага ветру да 20 метраў на секунду. Гэта будзе пераменных кірункаў вецер. Тэмпература паветра ўначы ад -4 да +2, у дзённыя гадзіны ад -2 да +4, на Брэшчыне +6. Пацяпленне пачнецца з чацвярга да 15 градусаў цяпла. Абяцаюць метэаролагі, што, праўда, на наступным тыдні можа зноў пахаладаць. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Працягваем размову з праваабаронцам Валентинам Стефановичам, які 28 лютага браў удзел у 7-м сусветным кангрэсе супраць смяротнага пакарання. Была панельная дыскусія, прысвечаная менавіта сітуацыі са смяротным пакараннем у Беларусі, дакладней сітуацыяй магчымасці ўвядзення мараторыя на смяротнае пакаранне ў нашай краіне. Валентин, мы зараз казалі шмат пра тое, што фактычна ўсе, апроч Беларусі, еўрапейскія краіны увялі мараторый, не прымяняюць смяротнае пакаранне, ці адмененае ўвогуле смяротнае пакаранне. Тым не менш, ёсць такі слуп, можна сказаць, дэмакратыі, Злучаныя Штаты Амерыкі, і пра гэта заўсёды любяць казаць прадстаўнікі беларускіх уладаў, калі заходзіць размова пра мараторый, смяротнае пакаранне, маўляў, а паглядзіце, у ЗША да гэтага часу смяротнае пакаранне прымяняюць. Што адказаць? З нашага пункту гледжання праваабаронцаў, так скажем, і прыхільнікаў абаліцыянізму сусветнага, то мы крытыкуем Злучаныя Штаты за такую практыку, і на кангрэсе багата пра гэта казалі, дарэчы, і не толькі ЗША, еще Японія такая есть краіна, дзе таксама прымяняюць смяротнае пакаранне. Але, між іншым, можа быць, не ўсе, далёка не ўсе ведаюць у Беларусі, што Злучаныя Штаты уяўляюць сабой досыць складаную федэратыўную такую утварэнне, дзе кожны штат мае сваё заканадаўства, адрознае ад іншых штатаў і, можа быць, адрознае ад агульнафедэральнага там. І, карацей, пытанне прымянення смяротнага пакарання, адносіцца да кампетэнцыі штатаў, урадаў штатаў. Так большасць штатаў Злучаных Штатаў Амерыкі на сённяшні дзень не прымяняе смяротнае пакаранне у звязку з тым, што яго адмянілі, альбо проста ў звязку з мараторыем дэ-факта, то есть проста не прымяняецца на працягу ўжо больш 10 гадоў. І ў мінулым годзе яшчэ адзін штат далучыўся да штатаў, якія цалкам адмянілі смяротнае пакаранне, гэта штат Вашынгтон. І такім чынам тыя штаты, якія прымяняюць, засталіся ў меншасці. Это в асноўным паўднёва-ўсходнія штаты. Самыя рэкардсмены там это такія сумныя рэкардсмены. Гэта Тэхас і Фларыда. Штат Вашынгтон, зразумела, там Капітолій, Белы дом. Гэта DC Вашынгтон, а это менавіта штат Вашынгтон, не округ, а штат. Это Сіэтл, это паўночны захад. Добра. Вы сказалі пра тое, што магчыма, шмат хто з беларусаў не ведае, што большасць штатаў не прымяняе смяротнае пакаранне, не выконвае прысуды, скажам, там ці ўвогуле не прысуджае на смерць. Я табе скажу больш дзіўнае.
12% апытаных беларусаў лічыць, што ў Беларусі адмененае смяротнае пакаранне, а яшчэ 4% мяркуюць, што існуе мараторый на яго выкананне. Дык што казаць пра ЗША, калі вот не ўсе беларусы ведаюць, што адбываецца ва сваёй уласнай краіне? Ну, это, дарэчы, сведчыць пра тое, што пра недахоп дыскусій у грамадстве. У нас, я б не сказаў, што тэма смяротнага пакарання, яна в топе дыскусійным нейкім у грамадстве, і што эта дыскусія існуе. Мы, як бы, са свайго боку, як праваабарончай арганізацыі, разам з незалежнымі СМІ, якія з намі в этом пытанні шчыльна працуюць, пытаемся ўздымаць эту праблематыку у грамадстве, але на дзяржаўных СМІ яны адсутнічае такая дыскусія. Найперш на тэлевізіі, якую найбольш як бы людзі глядзяць. Вось, таму мне падаецца, што атрымліваецца такая троху дзіўная сітуацыя. З аднаго боку ўлада апелююць да грамадскай думкі, вось, маўляў, бачыце, людзі яны вось так думаюць. З іншага боку, ўлады нічога не робяць для таго, каб прынамсі эта дыскусія была. Не то, я ўжо не кажу пра тое, што яна там прапагандавала адмену смяротнага пакарання нейк там актыўна ў медыях, але хаця б дыскусія, каб на эту тэму была. Яе няма фактычна. Дарэчы, вось вы гэтае пытанне у размове, ну, можа быць, са спадаром Наумовічам, які ўзначальвае адпаведную такую вот камісію па вывучэнні пытання магчымасці ўвядзення мараторыя і гэтак далей, калі правільна я кажу. Вот пра тое, што гэтая камісія робіць для таго, каб не толькі вывучаць, але і нейкае, ну, я не ведаю, такую працу праводзіць, там, нешта тлумачальную, там, ці адукацыйную. Ну, ён сцвярджае, што дэпутаты працуюць в акругах са сваімі выбаршчыкамі, но падчас тых паездак рэгіянальных яны сустракаюцца са студэнтамі, з мясцовымі ўладамі, але я это казаў, в прынцыпе, і паўтаруся, што я лічу, што праца робіцца недастаткова, і што трэба пераходзіць на нейкія іншыя ўзроўні і сапраўды распачынаць эту актыўную больш дыскусію ў грамадстве найперш праз дзяржаўныя СМІ, таму што, ну, тэлевізія у нас, она дзяржаўная, да, мы не можам знайсці. Ну, есть Белсат тэлеканал, но па шэрагу прычынаў не можа так глядзець шмат народу, як, скажам, глядзець дзяржаўную тэлевізію. Вось там этой дыскусіі павінна быць. Тым больш, я, дарэчы, на панелі сказаў, што у меня няма адказа на пытанне, чаму Беларусь дагэтуль прымяняе смяротнае пакаранне. От шчыра, я не ведаю. Мы, з аднаго боку, як бы, ну, такая тыповая постсавецкая краіна, у нас багата праблемаў там і з дэмакратыяй, там і з правамі чалавека, якія традыцыйна крытыкуюцца і намі, і міжнароднай супольнасцю. Але з іншага боку, мы ж не супер некі выпадак такі унікальны. У нас там няма глебы для тэрарызму, дзякуй Богу, там у нас няма міжэтнічных канфліктаў, міжрэлігійных. Ну, в прынцыпе, в кантэксце сусветным это такая спакойная усходнееўрапейская краіна. Чаму она прымяняе смяротнае пакаранне дагэтуль? Мне цяжка сказаць. Сказаць, што это наша культурная традыцыя такая, ну, мне как бы спалучэнне смяротнага пакарання, культурная традыцыя ввогуле неяк не сумяшчаецца. Вось, там культурная смяротная пакаранне. Культурная, или это наша как бы традыцыйная каштоўнасць, ну, каштоўнасць, смерць тоже не скажаш. І пры тым, што як з якога угла не паглядзе, но так не атрымліваецца, бо две найбуйнейшыя рэлігійныя канфесіі беларускія, яны абедзве выступаюць супраць смяротнага пакарання. Мы паганцы ўсе ў душы, а там жа ж от зуб за зуб, крывавыя там ахвярапрынашэнні. Так, ну, але нашы суседзі таксама, напэўна, прыкладна з такога ж корня там зыходзілі, там Украіна, я не ведаю, Расія там, але тым не менш яны мараторый паўводзілі. І цэнтральнаазіяцкія краіны ўсе альбо адмянілі, альбо мараторый ввялі. Мы апошняя постсавецкая краіна, не толькі еўрапейская, але і постсавецкая. Сапраўды цікавая сітуацыя. Вот я размаўляў са спадаром Наумовічам, і ён мне кажа, з аднаго боку, вот глядзі, я дэпутат, вот я павінен прыслухоўвацца да меркавання сваіх выбарцаў. Я прыходжу да сваіх выбарцаў і кажу, вот я тут думаю над тым, каб вот была ўведзена адмена смяротнага пакарання ці мараторый. І мае выбарцы скажуць, да ты што, вот як, вот, скажем, калі вот твою дачку там ці сына вот заб'юць, вот як вот это быць? Вот павінны дэпутаты ўсё ж таки ў такой сітуацыі прыслухоўвацца да меркавання выбаршчыкаў, ці не? Дэпутаты павінны разважаць лагічна, логікай кіравацца, не разважаць эмацыйна, таму што эмоцыі это зразумелыя, мы все людзі, да, і калі там нешта здараецца з тваім любімым чалавекам, там з тваім членам сям'і, то тебя натуральна могуць давесці да стану звярынага, да? Вось, але прычым тут правасуддзе тады? Ну тады давайте мы самі будем разбірацца з нашымі крыўдзіцелямі там і
і так далей. Альбо людзі вельмі часта там пад уздзеяннем зноўку ж резонанснага некага злачынства могуць патрабаваць публічных казняў там, напрыклад, да, як было, дарэчы, з тэрактам менскім, калі метро, калі бы ты апытвала людзей на вуліцы, як вы лічыце, як трэба паступіць з гэтымі ізвергамі, якія ты зрабілі, і людзі шмат хто казаў, што іх трэба на плошчы там, я не ведаю, там павесіць, там галаву адсекчы там і так далей. Мы мусім кіравацца гэтым таксама. Я лічу, што не, таму што мы тады скаціімся да сярэднявечча. Мы ўсё ж такі жывём 21 стагоддзі. І, напэўна, ёсць нейкія іншыя метады ізаляцыі людзей, якія пераступілі эту рысу і зрабілі такія злачынствы і забралі жыццё іншага чалавека. Мы ж не выступаем за тое, каб іх дараваць ім, вызваліць іх. Не, мы просто выступаем за тое, каб прымяняліся іншыя несмяротныя віды пакарання, скажем так. Мы привыкли казаць, сапраўды, відаць, оно так і ёсць, шмат у якіх пытаннях, што ўсё ў нашай краіне залежыць ад меркавання ці рашэння аднаго канкрэтнага чалавека. Так часта ёсць. Да, так часта і ёсць. І наколькі ўсё ж такі выказваўся гэты чалавек крыху раней, што ён таксама не асабліва, скажем так, падтрымлівае ідэю ўвядзення мараторыя, ён апелюе таксама да меркавання людзей, да неабходнасці рэферэндума і гэтак далей. Да прыкладу, калі б у вас з'явілася магчымасць сам-насам давесці гэтаму чалавеку, кіраўніку Беларусі, выгоды ад увядзення мараторыя. Мы просто як людзі практычныя і меркантыльныя. Патлумачце мне, якая мне будзе выгада кіраўніку краіны асабіста, ўсёй краіне ў цэлым, грамадству беларускаму ад таго, што мы увядзем мараторый і вось злачынца, які забіў, жорстка забіў там некалькі чалавек, ён не будзе расстраляны, а будзе ўсё жыццё сядзець, як кажуць людзі, я просто цытую, сядзець на нашай шыі, мы будзем яго карміць. Да, про кормить я потом еще поразважаю относно этого аргумента. Чтобы какие выгоды, да, это такая шматгранная проблема, і тым ліку пытанні гуманістычнае і ще шмат розных там рэчаў ёсць і філасофскіх, але калі ўжо так сводзіць ад філасофіі і гуманістыкі мы далёкія. Я бы працытаваў ему Пракапеню, нашага вядомага айцішнага дзеяча і мільянера, наколькі калі не памыляюся, які сказаў, што кожны смяротны прысуд нам абыходзіцца в 400 мільёнаў евро. Якім чынам? Вот так он сказал. А это все складнік всяго. То есть гэта імідж краіны, гэта імідж перед інвестарамі, гэта недапалучаныя розныя сродкі, таму што мы, напрыклад, выключаны па-за еўрапейскім кантэкстам і не выходзім в Раду Еўропы і яшчэ шмат такіх рэчаў. А калі казаць, это эканамічны чыннік такі, да? А калі казаць больш шырака, то я думаю, што ў гэтай сітуацыі сённяшняй не зусім простай у звязку з нашымі братэрскімі стасункамі з усходнім суседам, я адназначна думаю, што такі крок быў вельмі бы расцэнены еўрапейскім звязам, і это яшчэ больш бы спрыяла паляпшэнню стасункаў Беларусі з еўрапейскім звязам з усімі выцікаючымі наступствамі, скажем так. Пазітыўнымі, конечно. Пазітыўныя наступствы якія? Што нам грошай болей дадуць? Мы меркуемся і неяк так кіруемся в асноўным там меркантыльнымі нейкімі такімі выгодамі. Увялі мы мараторый, і што мне заўтра? Добра, сэканомім 400 мільёнаў еўра, як кажа Пракапеня. А што яшчэ будзем мець? Не сэканомім, а дапалучым. Дапалучым. Так, таму што там далей яго цытата была, што мы не проста расстрэльваем гэтых злачынстваў, мы іх бомбім залатымі бомбамі, што так стало блізка да тэкста, я ўжо не памятаю. То есть, як я ўжо сказаў, гэта інвестыцыйны імідж. То есть это адназначна паляпшае гэты імідж у вачах патэнцыйных інвестараў. Гэта паляпшае стасункі з еўразвязам, адпаведна прыход еўрапейскага капітала інвестыцыйнага і іншага і так далей, і так далей. Я не эканаміст, но я адназначна лічу, што гэта будзе спрыяць паляпшэнням з такіх стасункаў. Добра, вы сказалі пра тое, што мы вернемся яшчэ да адной такой тэмы, што яны будуць, гэтыя злачынцы крывавыя, ўсё жыццё сядзець на нашай шыі, в сэнсе будуць іх карміць з бюджэта, ахоўваць, а нам плаціць ахоўнікам.
Но глядзіце, якая сітуацыя. Па-першае, калі кіравацца такой логікай, то все злачынцы, яны сядзяць на нашай шыі ў любым выпадку, да? І хуліганы, і гвалтаўнікі, і вары, і карупцыянеры, все, хто знаходзіцца ў месцах пазбаўлення волі, яны сядзяць на нашай шыі. То есть, каб яны на яе не сядзелі, што нам з імі зрабіць? То есть, нам іх знішчыць, это, напэўна, лепшы такі падыход быў бы, да? Па-першае. Па-другое, это еще вельмі все адносна, таму што калі паглядзець тое, што яны працуюць там в гэтых калоніях там і вырабляюць, і колькі ім там плацяць грошай, то еще пытанне, хто каго там утрымлівае. Таму што калонія вельмі актыўна гандлююць вырабамі, якія робяцца з зняволенымі, у тым ліку мэблі, якую нават пасылаюць на экспорт, пра што Дзін, напрыклад, вельмі так хваліцца гэтым пытаннем. А калі мы гаворым пра смяротнае пакаранне, ці пажыццёва зняволеныя, яны складаюць там мізер ад агульнай колькасці тых зняволеных, якія ў нас в тюрмах знаходзяцца. Это 0 там сколько-то процентаў адносна іншых. Вось. А другі момант, калі мы, скажем, сутыкаемся з гэтымі выпадкамі вынесення смяротных прысудаў, што атрымліваецца? Атрымліваецца, што дзяржава такім чынам здзейсніла акт справядлівасці. Вот ёсць сем'і пацярпелых, яны, канешне, ўсе хочуць прагнуць помсты. Дзяржава гэта іхняе памкненне задавольвае, забівае забойцу. А далей што? Што адбываецца далей? Кампенсацыі маральнай шкоды хто-то будзе ім выплачваць? Так няма яго ўжо ўбілі. Хтосьці яшчэ некую шкоду выплачваць будзе ім? Не. Дзяржава з імі некую працу праводзіць, некія рэабілітацыйныя праграмы ёсць для ахвяраў злачынстваў? Не. Але нам вельмі часта дзяржава ставіць, так сказаць, в укор. Вот вы ж не запросили сем'і, значит, пацярпелых ад злачынстваў на гэты кангрэс, напрыклад, да? Но не запросили, потому что мы ведаем их не пачуць. Мы ведаем, што яны прагнуць, ці прагнулі помсты, і хацелі, каб гэтых злачынстваў таксама забілі. Але што далей з імі атрымаецца? Вот дзяржава здзейсніла акт справядлівасці. Ім ад этого лепей стала лягчэй. Яны засталіся адзін сам насам з той бядой, якая іх была. І ніхто з імі больш не працуе. Все, акт справядлівасці здзейснены. А па-другое, мы не ведаем, што адчуваюць гэтыя людзі праз шмат гадоў пасля таго, як это все адбылося. Ім стала лягчэй таго, што казнілі таго забойцу. Ну, это пытанне. На заканчэнне мы гаварылі пра вот карысць там, скажем, увядзення мараторыя, там уже не будзем казаць пра адмену смяротнага пакарання, але ёсць вот такая, скажем так, прыхаваны мараторый, так бы мовіць, калі застаецца вот гэтая магчымасць прысудзіць смяротнае пакаранне, выканаць яго, але суды не прызначаюць вышэйшую меру. А вот пажыццёвае ж ёсць пакаранне ў крымінальным кодексе. Калі вот, ну, ёсць такая загадка, назовём гэта так, зверху, што не прысуджаць смяротнае пакаранне, даваць пажыццёвае. Вот гэта будзе ўспрынята як увядзенне мараторыя, хоць мы і не скажам, што мы ўвялі мараторый. Ну, это мараторый де-факто так званы. Яго можна замяряць толькі калі дзейнічае на працягу некага працяглага часу. У нас в 12 годзе таксама новых смяротных прысудаў не выносілі, але ж мы не можам сказаць, што это быў мараторый. Это, як сказаў гаспадар Рыгоні, былы дакладчык Урада Европы па Беларусі, што это быў перапынак паміж смяротнымі прысудамі. Это нельга сказаць, што это мараторый. И тут есть двоякая ситуация, то есть что значит дать загад? Судовая система, она как бы незалежная, хотя в нашей системе, я думаю, что такая подход таки мог бы спрацаваць. Ось. Ну, старшыня Верховного суда рекомендуе. Ну, так, ну, постанову пленума выдаў, да, и написал, что в таких выпадках выкарыстоўваць пажыццёвае зняволенне. Але в любом выпадку, калі по факту так было, на нейкі працяглы час, то можна было б так сказаць, там 5 гадоў, 10 гадоў. Но, між іншым, у нас некаторыя абласныя суды, а яны в асноўным выносяць, яны выносяць, не в асноўным, выносяць смяротныя прысуды в якасці першай інстанцыі. Некаторыя доўгі час не прымянялі. Вот Менскі гарадскі суд вельмі доўга не выносіў смяротных прысудаў, пакуль генпракуратура чамусьці не вынесла пратэст на прысуд па Жыльнікаву і другого яго падзельніку, якіх уже прысудзілі да пажыццёвага зняволення, але прокуратура лічыла, што нет, их надо казніць. І гарадской суд тады ўжо пратэст задаволіў такі. Дзякуй вялікі. Ну, я так зразумеў з нашай размовы, што, перафразуючы, не гатовыя мы да ўвядзення мараторыя. Валентин Стефанович, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, да сустрэчы.